Нядоўга музыка іграла. Руслан Чарнецкі завяршыў кар'еру міністра культуры. Як жа шматабяцальна яна пачыналася. Мне есть что сказать, есть что спеть, стоя на белорусской земле. Насамрэч, не. Чарнецкі праваліў усё, што мог. Яго апошнім акордам на пасадзе міністра была сустрэча з паслом Танзаніі. Чарнецкі збіраўся развіваць з ім музейную справу. Але не атрымаецца, зрэшты. А ці магло быць інакш? Я не адміністратор. Але Чарнецкі ўсё ж малады, жвавы і даваў надзеі, што ператворыць Беларусь у Галівуд, што краіна пачне зарабляць на кінематографе, бо міністр жа і сам актор кіно. Дабрэйшай душы фашысцюга. Так Чарнецкі напісаў сам пра сябе на гэтым фота са здымачнай пляцоўкі. Не дапамагла ні змена роляў, ні лаяльнасць Лукашэнку. Давайте вместе! 3-4! Беларусь не отдадим! Не нават статыстыка, якой ён хваліўся за месяц да звальнення. Прибыль культурных учреждений Беларуси по итогам 2025-го составила почти 500 миллиарда рублей. Гэта значна больш, чым бюджэтныя выдаткі на культуру ў 2026 годзе. Але таксама не дапамагло. Цяпер Руслан Іосіфавіч можа вярнуцца да любімых танцаў. Яму ўжо нішто не перашкаджае. Артист, дарэчы, заслужаны. Таму цяпер смотрящим па культуры Лукашенко прызначыў буйную артиллерию. И я 5 лет до окончания училища был заместителем командира взвода. Новы міністр культуры, дарэчы, спявае не горш за папярэдняга. Холодный ветер с дождем усилился стократно. Все говорит об одном, что нет пути обратно. Шах і мат крытыкі гэтага кадравага рашэння. Што яшчэ трэба міністру культуры? Ну давайте разбярэмся. Маркаў прафесійны чалавек у пагонах. Ажно 13 гадоў ён быў афіцэрам у адной з вайсковых частак сталіцы. У яго ёсць вайсковая адукацыя. Ён скончыў Менскае вышэйшае інжынернае зенітна-ракетнае вучылішча. Ну, а военное училище, оно, по крайней мере, помогло окончательно сформировать характер. У скароце прафесійны шлях Маркава на лукашэнкаўскі палітычны алімп выглядае вось так. Марат Маркаў нарадзіўся ў 1969 годзе ў Лунінцы на Берасцейшчыне. Сябе называе беларусам, у якім цячэ грузінская кроў. У пачатку 90-х Маркаў быў чальцом ганаровага караула ў беларускай арміі і нават сустракаў Билла Клинтона падчас візіту ў Менск. Был выстроен почетный караул. Прозвучали государственные гимны Соединенных Штатов Америки и Республики Беларусь. Нехта скажа, няправда, гэта фальшыўка з Польшчы. Вось вам фота у лепшай якасці. Марат Маркаў першы злева пад бел-чырвона-белым сцягам. Каля самага Билла Клинтона. Пасля ён скончыў юрфак БДУ і заснаваў кампанію «Аўдыт-сервіс». Не Клинтон, а Маркаў. Але назваць той досвед паспяховым было немагчыма. Маркаў вяртаецца на дзяржаўную працу. На пасаду міністра культуры Маркаў прыйшоў з пасады міністра інфармацыі. Гэта пры ім ведомства ўзмацніла ціск на незалежных творцаў і несла вялікую колькасць інфармацыйных ресурсаў у спіс экстрэмісцкіх. Мы будем крайне жестко и крайне быстро осуществлять, проводить эту работу, и наша реакция будет очень быстрой. По-другому нельзя. З 17-го года Маркаў займаў пасаду гендырэктара дзяржаўнага тэлеканала АНТ. Демократия умерла. Калі ён узначаліў канал, то уладкаваў туды уласную дачку, якой перадаў не толькі прозвішча, але и погляды. Может быть, в мире, где демократия в тренде, на самом деле авторитарный режим более предпочтителен и, главное, эффективен. Анастасіі Маркавай 35 год. Спачатку на 3 гады працавала ў дырэкцыі інтэрнэт-вяшчання АНТ, а ўжо 3-й год працуе ў кадры. Дарэчы, жонка Маркава, Вольга, працуе рэдактаркай на БТ. Былыя калегі апісваюць Марата Маркава як помслівага чалавека нарцысічнага характару. Не знаю, я, наверное, с детства любил порядок.
И не буду скрывать, с самого раннего детства, начиная с детского сада, я любил командовать. І жорсткага. З тэлеканалу АНТ падчас пратэстаў 2020 года сышло каля 12% работнікаў. Сам гендырэктар казаў, што на працу кампаніі гэта ніяк не паўплывала. Аднак ёсць сведчанні, што Маркаў пагражаў супрацоўнікам, якія звальняюцца крымінальнымі справамі. Марат Сергеевич, как вы думаете, ваши подчиненные вас боятся? Да. Былая калега Марата Маркова на умовах ананімнасці расказала Свабодзе пра экс-начальніка. Вось цытата. «На мой погляд, гэта такі нарцыс, вакол якога павінен круціцца свет. Ён не прымае іншых думак, толькі ягоныя правільныя. На БТ ён стварыў вакол сябе кола людзей, але не па прафесійных якасцях, а па гнуткасці хрыбта». Марат Сергеевич подтверждает. Каждый рабочий день первыми, кого я встречаю на работе, становятся даже не мои дисциплинированные журналисты, а сотрудники департамента охраны МВД. И ведь у нас действительно достаточно общего. Нядаўна адзін тэлеглядач прапанаваў павялічыць да 45% аб'ём беларускамоўнай тэлепрадукцыі. Маркаў назваў гэта авантурай. Вось цытата. «Прышчапляць любоў да беларускай мовы неабходна комплексна праз культуру, адукацыю, інфармацыйныя рэсурсы і дакладна без найменшага ўшчамлення другой дзяржаўнай мовы, то бок расейскай. Ушчамленне расейскай мовы беларускай выдатна ілюструе вось гэтая карцінка. Яшчэ раней Маркаў працаваў у адміністрацыі Лукашэнкі. Там ён даслужыўся да першага намесніка начальніка галоўнага ідэалагічнага ўпраўлення, быў намеснікам Янчэўскага. Президент всегда, вот, его отличает абсолютная искренность, абсолютная честность. Маркаў вядомы сваімі відэагутаркамі з палітвязнямі ў праграме «Нічога асабістага». Гэта менавіта ён давёў у эфіры да слёз Романа Пратасевіча, які, па словах Лукашэнкі, ажно цэлы разведчык. Просто хочу надеяться, что я смогу все исправить и жить просто обычной, спокойной жизнью. І якая ж іронія лёсу. Адным з гасцей інтэрв'ю Маркава быў і Руслан Чарнецкі, якога ён у выніку падседзеў. Абодва джентльмены тады ва ўнісон казалі пра рэалізацыю ў Беларусі метадычкі Шарпа. Пункт первый, Да. пункт второй. Да, Да, то есть сейчас пойдут с цветами, да? Да. А чаму падседзеў? Хай адкажа Лукашенко. Когда мне доложили о том, что Марат Сергеевич просит, чтобы его назначили министром культуры, я несколько удивился, но приветствовал это. Пазней Маркаў скажа, што Лукашенко проста жартаваў, маўляў, ён нікуды сам не прасіўся. А значыць, гэта Лукашенко лічыць Маркава сваім салдатам, эфектыўным і надзейным. Я Даша, и есть ли у вас друзья с другими политическими взглядами? Нет. І лаяльным патрону на 100%. У кого вы бы хотели взять интервью и почему? Я никогда не скрываю этого и надеюсь, когда-нибудь это удастся у Александра Григорьевича. «Кукушка хвалит петуха за то, что хвалит он кукушку», пісаў расійскі пісьменнік Крылоў. І гэта ключ палітычных рашэнняў Лукашэнкі. Але пры чым тут беларуская культура? Марат Маркаў наўрад ці паставіць лайк нашаму відэа, а вы можете. Стаўце падабайку, пішыце каментар і падпісвайцеся на наш канал. Не будьце як Марат Маркаў.